Я адбывала свае суткі ў ІВС з турмы нумар адзін, бо следчы ізалятар Нагаев зараз на рамонце. Таму у мяне вось была такая шчаслівая магчымасць пабыць у турме, хаця я па адміністрацыйнай справе праходзіла. Я была адна ў камеры. Яна зусім невялікая, мабыць, гэта такі вось келья некая манаская была з круглым з круглай столлю. Там стаяла 4 двухпавярховыя нары, але я была адна ўвесь час. Ну, прыкольна, што ў камеры нельга сядзець, можна толькі хадзіць альбо стаяць. Безумоўна, нельга ніякіх кніжак, у мяне забралі сваю, у камеру таксама нічога не прыносілі. Вось. І я адмовілася ад ежы, бо не была пэўненая, што мой страўнік гэта вытрымае. Мне лягчэй было заставацца без нічога, так мне нічога не балела, нічога не турбавала, з чым ўжываць нейкую іншую ежу. Але, канешне, досвед яшчэ той, бо там вельмі душна, там усе сцены ў плесені, ў грыбку, там пахне нечым такім жудасным вельмі. Ну і прастаяць 16 гадзін на нагах, гэта не вельмі проста. Я таксама вельмі ўражана, што мяне затрымалі і пасадзілі ў турму. Бо рэальна я сама прыйшла па першаму званку нам раніцай у 7:30 па тэле ўчастковы, запрасіў мяне на пытанне. Ну і мы з ім узгаднілі час, я падышла, ён яшчэ пазніўся, я яго пачакала 20 хвілін. Пасля мы з ім прыйшлі, зрабілі агляд у нас вось дома, ён паглядзеў, па хаце пахадзіў. І пасля гэтага выклікаў машыну і адправіў мяне ў РОВД спачатку, а ўжо з РОВД мяне адправілі ў турму. Я не ведаю, чым гэта выклікана, ну, магчыма, гэта акцыя запалохвання для ўсіх астатніх. Новік, адзівайце масачку, беріце вещі на выхад. Ось учора прыкладна так мяне выклікалі да адваката. Калі да адваката выходзіла, то яшчэ кайданкі надзявалі за спіною. А сёння сказалі, берыце рэчы, мы пашлі так. Яны ж там не тлумачаць, куды цябе выклікаюць, чаго. Мы спусціліся ўніз, мне аддалі мае рэчы, каторыя... Вось там кніжка была, блакнот, ручка, гэта ўсё не дазволілі ўзяць у камеру, аддалі вось перад выхадам. Пасадзілі ў міліцэйскую машыну. Без тлумачэнняў мы паехалі, ну я так ўжо пачала разумець, што гэта суд. Але мы вось прыехалі на Курчатава і збочылі там, дзе РОВД. Я ўвогуле была ў непанятках, што адбываецца, бо я думала, што суд, а тут РОВД, і ніхто нічога не кажа. Ну, але мяне пасадзілі ў пакойчык для следчых дзеянняў, там, дзе прымаюць папжоў усякіх. Вось, дазволілі ўзяць кніжку пачытаць, каля гадзіны мы чакалі суддзю. Вось, потым яна прыехала і мяне ўжо выклікалі ў актавай зале Аленінскага РОВД, праходзіў выязны суд. Вось, і за там недоўгі час разгледзелі гэту справу, мне прызначылі штраф. Вось і ўсё.